Добрий день! Вас вітає Міловіцька середня школа. Вашій увазі пропонується прослухати казку Зінаїди Дудю «Удячне слово». Казку читає учениця 8 класу Карсека Наталя. Були одного чоловіка дві руки, зрешти, як і повинна бути. Рука правая була працавітая і умілая, а левая усякої праці цуралася, переконувала, що не здатна вона ні до якої справи. Чоловік мирився з тим, що таке розне у його руки. Правий не давав спочину, а вона справно і з радістю виконувала усі жадання господаря. Чого не вміла, тому охотно вчилася і тільки радувалася здобитим ведам. А ліва рука назирала за правою і думала: яка я дурниця, треба тая праця. Куди цікавіше не самой працювати, а назирати за працею інших. Права рука між тим побудувала новий дом, посадила прихожий сад, доглядала огород і радувалася виникам своєї діяльності. Мовляв, як у мене все хорошо отрымливается. А левая рука поддаквала і казала: і я все гэта будувала, сад саджала, огород доглядала. Права рука згаджалася з ёю, бо як ни круті, а без підтримки левої руки яна не здолела б ні будувати, ні працювати. Левая рука хоч не вядзе раю працы, а ўсё ж мусіць дапамагаць ды падтрымліваць. Прамінула шмат гадоў, пастарэў чалавек, стамілася ягоная правая рука, пачала балець. Тады чалавек вырашыў часцей працаваць левой рукой, даючы магчымасць адпачыць правай. А левая рука, як заўважыла гэта, застагнала: я нічога не ўмею, не хачу працаваць, я такая хворая і нямоглая. І таксама пачала балець па начах. А чалавек падумаў: мусіць, я ўжо зусім стары і нікуды не варты, раз абедзве мае рукі баляць і няздатныя працаваць. Пагладзіў ён правую руку, пахваліў яе, сказаў, якая яна умелая ды разумная. Пагладзіў левую і сказаў ёй тое ж самае. А раніцай адчуў сябе здаровым. Тады зразумеў, што і рукам часам патрэбны адпачынак ды добрае і ўдзячнае слова. Дзякуй за ўвагу!